Михась Башлаков. Три ліки любові. Три ліки любові, три ліки зямные. Матуля, жанчына, айчына моя. І Божая Маці, святая Марыя, пред лікам якої молюся штодня. Матуля – пачатак жыццёвай дарогі, каханая, мрой і наша вясна. Як кожнаму доля даецца ад Бога, радзіма таксама даецца адна. Три лікі любові, три лікі спагады, у радасці хмельнай і горкай бядзе. І дзе б не былі мы да родных прысадаў, дарога да хаты заўсёды вядзе. Три лікі любові, три светлыя лікі. Жанчына, айчына, матуля моя. Званоў перазвоны і кнігаўкі крыкі, нібыта маленне у водсветах дня. Три лікі любові, як родныя песні, што гэтак шчымліва ў змроку гучаць. Три лікі, три зоркі у начным паднябесі, якія так ярка над шляхам